области наполнены плённой працей и стварэннем. Регион эффективно развивае свой эканамічны патэнцыял. Аграрыі в области утрымліваюць вядучыя пазіцыі па многіх паказчыках. Летопіс Гродзенской области богаты и старожитный. Отсюль родом многие вядомые особы, вучоныя, мастаки, поэты, дзяржаўныя дзеячы. А дзякуючы руплівасці і таленту жыхароў нашага рэгіёна Гродзеншчына пераўтварылася за адзін з найпрыгажэйшых куточкаў нашай краіны. У Гродзенскую вобласць уваходзіць 17 раёнаў, сярод якіх і Бераставіцкі. Шчырыя прывітанні і шчырыя віншаванні вам, сябры з Бераставіччыны. Мы ганарымся, што сёння Гродзеншчына мірная, паспяховая і шчаслівая. Цудоўная кветка вянка Беларусі.